Прывітанне ўсім, з вами Алексеевич Бро. Гэта першы разбор айсберга на канале і на беларускамоўным ютубе. Але перед пачаткам відэа я попрошу вас подписаться на мой канал, поставить лайк і пакінуць каментар под відэа. Мы пачынаем. У Half-Life 2 ёсць дасягненне, дзе трэба знайсці ўсе лагатыпы Локтара, і за гэта можна атрымаць ачыўку ў стыме. У серыі гульні Half-Life ёсць загадковы персанаж G-Man. Ён сычыць за Горданом Фрыменам з першай часткі да Half-Life 2 эпізод 2. О нём мала што вядома. Ён працуе працаўдаўцам і назіральнікам за Фрыменам. Гэта аб'яднанне сілы Альянсу, якая ўдзельнічала ў 7-гадзіннай вайне і захоплівала зямлю. У гэтае аб'яднанне ўваходзілі такія роботы: суперсалдат, камбайнаў, кріпандэнт, мартыстэнд, кліматара і іншае. Сталкер — гэта кодавыя словы, назвы выніку вельмі жорсткай біятэхнічнай інжынерыі Альянсу чалавека, кардыяльная зменавага фізічнага і розумава. Працэс трансфармацыі ў сталкераў праводзіцца ў новы праспект, дзе навукоўцы Альянса выдаляюць вышэйшыя функцыі мозгу, а потым праводзяць з лабатаміраванай ахвярай. Эксперыменты ўжыўляюцца ў скуру наўналадкавання, павольна, як ахвяры губляе ўсю чалавечнасць. У выніку знешнасці і паводзіны моцна адрозніваюцца ад чалавечых. Разумны выгляд прышельцаў, які сустракаюцца ва ўсіх гульнях серыі Half-Life. Задоўга да падзей Half-Life родны свет варгонаў быў захоплены Альянсам. Ты з іх каму удалося выжыць беглі ў Зен разам з іншымі відамі. Пасля інцыдэнта ў Чорнай Мезе іх гаспадар Нихіланд разглядзеў парталы, які адкрыліся як магчымасці выратавацца. Перабраўшыся на зямлю, для гэтай мэты ён паслаў вартыгонтаў для ўверавання на планету. Арбалет створаны па прынцыпе сучасных кампазітных лукаў. Боепрыпасы, балты выбіраюцца ў паветры за кошт ударнага спускавога механізму, падключонага ў высакавольтным провадзе. Хуткасць нітаў істотна ніжэй хуткасці куль, і таму чакае натраплення ў мэту сыходзіць больш. Кніга напісана Дэвідам Ходжсонам і апублікаваная Prime Games у лістападзе 2004 годзе ў цвёрдай вокладцы і мяккай вокладцы, і утрымольваная калекцыю малюнкаў, які паказваюць храналогію развіцця Half-Life, Team Fortress, Day of Defeat, Counter-Strike, Counter-Strike Source і Half-Life 2. Поле падаўлення рэпрадукцыі, якое таксама называюць полем падаўлення, было ўведзено ў рамках плана камбайна па кантролю насельніцтва. Асноўным эфектам поля падаўлення з'яўляецца зніжэнне нараджальнасці да нуля шляхам забароны. Фарміраванне крэацінавых бялковых ланцугоў важных для працэсу эмбрыяльнага развіцця. Як сцвярджае доктар Клянер у першым эпізодзе, што робіць немагчымым зачацце. Калі мы падсвяцім на Алекс, то яна зачыне вочы. Жудасная радыёпесня Half-Life 2 — это схаваны аўдыёкліп, які можна знайсці ў раздзеле Anti-Stance 1, аслепыў пасля таго, як сабаку злавілі.
Гэта сумесь сэмплаў з розных крыніц, у тым ліку з Кукукленд, Ghost in the Machine, The Zero G і жаночы голас Шапыча, схаванае паведамленне. Выдуманая зброя, придуманая з паўстанцаў у Белыя Гаі. Голас павервотчы, які транслюдзі часам проста называюць павервотчам або дыспетчерам грамадзянскай абароны. Гэта разведальная сістэма альянсу, якая выконвае функцыі камандзіра і публічнага дыктара, павервотчы альянсу на зямлі. Пасля перамогі над паўлянічым чоперам, Гордон з'язджае на сваім аэрачорсе з бліжэйшай дамбы ў раку. Ён апынаецца перад Блэк Меза. І электрастанцыя, якая калі б не сімвал лямбды, распыленай побач, здавалася бы абсалютна бяскрыўднай. Гэта галаваломка выглядзе арэляў, дзе трэба пакласці цэглу, каб прайсці далей. Грамадзянская абарона – гэта кааператыўная паліцэйская служба ў буйных гарадах свету, у тым ліку і Сіці-17. Палкоўнік Адэсы Кабіч, лідар супраціву, размешчаны на аднайменным фарпосце Нова Літл Адэса. Калі Гордон Фріман праязджае міма падчас свайго падарожжа ўздоўж узбярэжжа, Кабіджа можна ўбачыць у падвале галоўнага будынка, дзе ён тлумачыць групе паўстанцаў выкарыстанне РПГ, а потым перадае зброю Гордану для выкарыстання ў наступнай бітве з баявымі верталётамі. Гэта баг, які Valve да гэтага часу не маглі вырашыць. Баг прадстаўляе заліпанне, заіканне гукаў і мігценне тэкстур. У гэтым артыкуле пералічаны брэнды і кампаніі, якія з'яўляюцца ў серыі Half-Life, за выключэннем выдавецкіх брэндаў, паколькі яны могуць з'яўляцца як у серыі Half-Life, так і ў Portal. Яны пералічаны толькі па знешнасці. Рэальныя брэнды пазначаны лагатыпам Valve. Радыёпесня ў Half-Life 2 Two складаецца ў асноўным з двух сэмплаў з бібліятэкі сэмплаў Zero G, Кукукленд, Валамур to Ghost in the Machine. Першы сэмпл называецца Destroy Trumpets, а другі павышаная версія і Z the Door. Гэтая музыка часта гучыць у гульні пры сустрэчы з Джименам, а таксама гучыць па радыё ў пачатку гульні Half-Life Alyx. У бета-версіі Half-Life 2 планавалася ўключіць дзіцячую працу, асабліва на фабрыках камбіната. Сярод гэтых ранніх канцэпцый была праца дзяцей на фабрыках па вытворчасці, галоў крэматараў і іншага абсталявання. Урэшце рэшт ідэю адхілілі, верагодна, з-за негатыўных водгукаў і жадання адысці ад больш цёмных тэм у фінальнай гульні.
Самы першы тэставы ўзровень Half-Life 2 створаны ў 2000 годзе, калі распрацоўшчыкі з Valve эксперыментавалі з новымі тэхналогіямі і на руках толькі нарыхтоўку, сцэнарый і некалькі канцэпт-артаў. Узровень, які ніколі не планаваўся як частка фінальнай гульні, утрымліваў шэраг сцэнах, створаных выключана для дэманстрацыі новых тэхналогій, распрацаваных для гульні, тэсціравання NPC і фізікі. У сусвеце Half-Life G-Man гэта таямнічны загадковы персанаж, якога частка лічыць былым або нягодным дарадцам Альянсу, магчыма, шулатоем, які прыняў чалавечы выгляд. Невялікая фіолетава іншапланетная істота, якія нагадваюць жабу. Будучы першапачаткова выяўленым з Half-Life, ён быў пазней дададзены ў дадаткі Pulsing Force і Blue Shift. Гэта адзін з людзей паўстанецкага руху. Ён з'яўляецца ў главе пясчанай пасхі ў Half-Life 2. Гэта назва аккаунта ў Твіттере, створанага 31 траўня 2012 годзе сцэнарыстам серыі Half-Life Маркам Лэйдлоу. Гэты тэрмін атрымаў шырокае распаўсюджванне ў супольнасці. Адна з першых гульняў Valve, якая па планам павінна была выйсці хутчэй пасля першай часткі в Half-Life. Праца на Prospero пачалось у канцы 1996 годзе. Через якой-то час пасля аснавання Valve Software гульня робіла стаўку даследаванню, мудрагілісты сюжэт і баявую сістэму, пабудаваную на выкарыстанні псіханічных сіл. Сярод крыніц натхнення былі гульні Must і працы Хорхе Луі Бархеса. Протагоністка Проспер прайшла праз серыю змен дызайну па ранніх этапах распрацоўкі гульні. Адна версія моцна належала на выкарыстанне псіханічных узмяценняў, якія павялічваюць моц яе прыроджаных здольнасцяў. Гэта сімулятар, дзе можна стварыць сабе персанажа і тварыць дзіч. Наземныя сінтэты Альянсу, якога можна мімаходам убачыць на канверы 5 цытадель у канцы Half-Life 2. Сумесна з марцірай сінтэта складаюцца касцяк арміі будучыні Альянсу. У 1997 годзе Гейб Ньюлан даў інтэрв'ю пра Half-Life і яго магчымасці. Ён казаў, што на сценах Black Mesa будзе расці мох. Аднак, калі казаць рэалістычна, гэта было абсалютна немагчыма. У канцы 90-х за праграму для рэндынгу таго часу. Адзін спосаб зрабіць гэта ў значна менш маштабе ў праграмным рэндэры, але ў аднаго ці двух чалавек, які маглі з ім працаваць. Былі значна больш важныя справы, таму мастак і не трапіў у Half-Life. Гэта таймлайн прадстаўляе падзею гульняў Valve. Самы пачатак пачынаецца з першай часткі Half-Life, а серыі гульні Portal пераходзіць на іншую планку і заканчивае да Half-Life 2 эпізод 2. У Half-Life 2 ёсць фразы G-Mana, але ёсць некалькі тых, хто выжыў у вашым асабістым халакосце. У арыгінальнай гульні няма такога.
Центральный зоопарк был альянсом за допомогой барьеров и покинуты внутри карантинной зоны. Фауна Зена не пропустила гэтае месца, у выніку чаго салдаты мурошаных львоў. Нават у гэтым зоопарку ёсць зомбі-камбейнаў. У першай часткі Half-Life і дапаўненняў працягваліся ў DVD-дысках. Гэта мадэляванне радыеактыўнага распаду 400 радыеактыўных ядраў. Ходкія хэдкрабы выглядаюць значна заграбнейшымі і больш спрытнымі, чым звычайныя. Маюць больш тонкія, выгнутыя ногі, больш гладкае, лягчайшае цела і не маюць бачных ротавых апаратаў. Ходкія хэдкрабы маюць шмат адтульных вакалізацый з класічнымі хэдкрабамі. Звесткі пачаліся, калі фанаты Half-Life пачалі развіваць тэорыю, што G-Man – гэта Valve. У серыі гульні Half-Life G-Man з'яўляецца загадковым і уплывомным персанажам, які куруе вядамі ў гульнявым свеце. Яго сапраўдныя мэты і магутнасці застаюцца тайнай, і гульцам прапануецца толькі невялікая колькасць інфармацыі аб яго праз прабачэнне і падзеі. Гэта музыкальны файл з мода па Half-Life. Гэта карт няма ў фінальнай гульні, яны прапушчаныя, вы бачыце на экране. Па сутнасці, тэорыя крыкаў цытадэлі ўжо не з'яўляецца тэорыяй. Гульцы чулі гэты крыкі ў цытадэлі і аснавалі мноства розных тэорый. Быццам тым утрымлівалася нейкая іншая земная сіла, ці яна там знаходзілася. Людзям перамагло толькі акупацыйныя сілы, якія ў асноўным складаюцца з мадыфікаваных людзей і сінтэзаў. У гэтым дуэце Энс адказвае за клавішныя, акустычнае піяніна, гукавыя эфекты, сэмплаванне і рытмічныя прылады. Ламбард адказвае за вакальную партыю.